Роўна 40 гадоў таму не стала Уладзіміра Караткевіча. Я ў гэты дзень апынуўся ў адметнай мясціне, дзе пачынаецца Нёман. І вельмі захацелось мне нашай славутай рэчцы прачытаць прыгожы кранальны верш Уладзіміра Сямёнавіча. І тады закахалася хмара у паплавы ад расы прамяністыя і ва ўсю Беларусь маю чыстую, у мары бору, у палёў абшары. І заплакала ад кахання, і слядою чыстай абмыла усе абшары зямлі маёй мілай, усе калыскі яе і магілы, усе змярканні яе і світанні. І пад птушак зялёны гоман нарадзіліся для абшараў плод кахання бору і хмары, мой Дняпро і бяроза і Нёман.